З'явилася сняжинка, ніби белая пушинка. Тихо вниз яна зляцела, мотыльком на Яну села. Який снег у соковику топа. А ну, злазь, давай лепш домик з кубиків будувати. А ти не бачу, де кубики? Дивись, яды, гляди, я ніби экскаватор, перасовываю вялізныя важкасці. Раз і о! Збирай кубики, Яна. І не подумаю. Ти розкидав, ти збирай. Не буду, охоти нема. А давай показ модного одіння зробимо. Давай, а тільки як? Я буду демонструвати одіння, а ти будеш мене фотографувати. Згода. Я за фотоапаратом. А я за модним убранням. Привітання, деточки, мои любые кветочки. Ой, а что это у нас тут отбывалося? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ці не землятрус які? А можа, ветер незвычайной силы прогуляўся по покои? Яна, я готовий. Ой, і я, можна починати. Починать? Ого, дядуля Добродій, привітання. Ви прийшли якраз у потрібний час. Привітання. Може, ви потлумачите, а що ж тут у нас? А у нас тут, дядуля Добродій, модний показ. Які? Яна буде модне одіння показувати, Так. Ага. а я буду А фотографувати. вы, дядулечка, будете нашим глядачом. Ага. Ваша задача простая. Не забывайте нам аплодировать. Яна, по моїй команді можна починати наш модний показ. Хвилиночку. Что такое? Я только настроился. И я, дядуля Добродей, мы ж домовились. Вы молчите и только у долой не пляскаете. Починаем. Не починаем. Дядуля Добродій. Коли ласка, не перешкоджайте нам. У нас важное мероприемство. Усе важные мерапрыемствы, даражэнькія мае, адбудуцца толькі пасля таго, калі ў пакоі будзе парадак. Парадок? Прычым ідэальны, а таму хуценька за справу. Ніякіх але, на гэта вам адводзіцца 5 хвілін. Ой, і правда, памыліўся я. 3 хвіліны. Час пайшоў. Оп. Ой, ну вот, все планы нам Добродей сапсовал. Ага, перашкодзіў, так перашкодзіў. Цікава, хто з іх здолее скарб адшукаць. Скарб? Який скарб? Дядуля Добродей, вы сказали скарб? Пачулі вушкі на макушцы. Даведаецеся тады, калі тут будзе парадак. Тома, ты прыбяры кубики. А ты цацки. Добре. Я, дядуля Добродей, заклікаю да парадку ўсіх дзяцей. Чысты пакой, добры настрой. Вы згодныя са мной, а? Усё І, ой, молодцы, справіліся. Дядуля Добродій, а де скарб? Мы нічого не знайшли. Дядуля Добродей, Так. вы нас подманули? Ну что ты, Яночка, я ніколі нікога не падманваю. Але ж мы нічога не бачым. Ой, а вы поглядите навокал. Пригожа? А? Чисто? Ага, Дыхается лягчей? так лягчэй. А? І що з того? А де обяцаны скарб? А хіба ж гэта не скарб, чистое паветра, парадак і утульнасць, а? Ну, сапраўды скарб, але ж... Скарб, які вы сёння адшукалі, і таму вы заслужылі цікавы мультфільм. Куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, перанясі ў мультыплікацыйную казку.
Ну вось, а цяпер, даражэнькія, будзем развітвацца. Без капрызаў лапкі і тварыкі мыем, зубкі чысцім. Дорослых целуем и доброй ночи жадаем. Правильно, і хуценька ў ложачках пад цёплымі коўдрамі уладкоўваемся. Усім самых салодкіх сноў, сябры. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.